Кажуць, што сапраўдная душа Палесся раскрываецца праз песню. Менавіта з музычнага прывітання і цёплых спеваў пачалося вялікае турнэ па Лельчыцах. Раён абсалютна аўтэнтычны, дзе здолелі захаваць самабытныя традыцыі і векавую спадчыну продкаў. Самавітыя і працавітыя палешукі шчыра цэняць увагу да сваёй малой радзімы. Таму візіт кіраўніка рэгіёна і адкрыты дыялог сталі для мясцовых жыхароў асабліва знакавай і чаканай падзеяй. Нам очень приятно, что Иван Иванович посетил наш район. Мы действительно богаты нашим колоритом. Передаем с поколения в поколение. У нас много наших обрядов разных, которые ценятся, сохраняются. И это очень важно для нас и для нашего района. Наступны пункт маршруту – тэрытарыяльны цэнтр сацабслугоўвання. Тут Іван Крупко дэталёва вывучыў побыт аддзялення дзённага знаходжання. Срэбнае валанцёрства, спорт, гурткі і сацыяльная адаптацыя. Дзякуючы гэтаму мясцовыя жыхары цалкам забываюць пра адзіноту. Нават нягледзячы на хатнія клопаты, яны штодня аб'ядноўваюцца ў групы па інтарэсах. Губернатар высока ацаніў працу калектыва і цёпла пагутарыў з наведвальнікамі. Мне 76 годов. До пенсии была жизнь такая. А сейчас мне хочется жить больше, чем тогда. Потому что тут такие руководители хорошие, веселые. Общение. Придешь и танцы, и песни. Мне хочется сюда бежать. Я бегу. Ад сацыяльнай сферы да развіцця эканомікі наступным пунктам у маршруце кіраўніка вобласці стала новая вытворчасць, якую стварылі ў межах рэспубліканскай ініцыятывы «Адзін раён, адзін праект». Дзякуючы запуску прадпрыемства ў Лельчыцах з'явіліся 20 новых працоўных месцаў з годнай заработнай платай. В рамках региональной инициативы у нас включены 6 инвестиционных проектов, которые на сегодняшний момент 3 уже реализуются, в том числе 2 частными предприятиями. На этом мы не останавливаемся. Сегодня у нас 2 лесхоза заявились дополнительно в рамках региональной инициативы для включения в перечень инвестиционных проектов. Акрамя звычайных піўматэрыялаў, тут наладзілі выпуск складанай гатовай прадукцыі, якая карыстаецца попытам. Пры гэтым спыняцца на дасягнутым бізнес не збіраецца. Наперадзе новыя планы па пашырэнні і мадэрнізацыі, бо рэалізацыя аднаго праекта стала толькі стартам для вялікага росту. В текущем году занимаемся выкупом площадей и будем там строить, сразу рынок. Открытый рынок открытого типа, то есть без ограждения, современный городского типа. И дальше торгово-развлекательный центр, с привлечением, конечно, помощи государства. Новые, просторы открываются, возможности для нас, для людей, для района в том числе. Поэтому есть план, и будем мы его воплощать в реальность, дарить городу что-то новенькое, что-то красивое. Будаўнічая сфера і меліярацыя – яшчэ 2 важныя кропкі кантролю. Падчас працоўнай паездкі кіраўнік рэгіёна падрабязна азнаёміўся з работай мясцовых ПМК і ПМС. Размова ішла аб выкананні вытворчых паказчыкаў, загрузцы тэхнікі і выкананні тэрмінаў на ключавых аб'ектах раёна. Асобная ўвага эфектыўнасці сістэмы жыллёва-камунальнай гаспадаркі, мадэрнізаваная кацельная, цяпер працуе пераважна на мясцовых відах паліва. Такі падыход ужо дазволіў прыкметна знізіць затраты і павысіць эканамічную эфектыўнасць. Аднак рэзервы для росту застаюцца. Іван Крупко арыентаваў усе службы не спыняцца на дасягнутым і мэтанакіравана працягнуць працу па аптымізацыі выдаткаў і энергазберажэнні. У нас экономия пошла очень большая. При этом, если у нас стоимость 1 калории была 128 рублей, после ввода в эксплуатацию уже на местных видах топлива стала стоимость 122 рубля. При том, что это с учетом амортизации 122 рубля. А 128 уже с амортизированным оборудованием. Притом, а если без амортизации, значит стоимость щепы у нас было бы уже после сработки 84 рубля. То есть это очень энергоэффективное оборудование, которым мы очень довольны. Яшчэ адзін стратэгічны аб'ект у цэнтры ўвагі – будаўніцтва моста праз раку Убарць. Губернатар асабліва праінспектаваў ход работ, бо гэтая транспартная артэрыя мае важнае значэнне для лагістыкі ўсяго рэгіёна. Пасля праверкі бягучых будоўляў размова зайшла пра будучыню. На парадку дня ўзвядзенне сучаснага фізкультурна-аздараўленчага комплексу. Гэты маштабны двухпавярховы будынак агульнай плошчай больш за 4100 квадратных метраў разлічаны на адначасовае наведванне 80 чалавек у змену. Программа получилась насыщенная, наполненная.
Я думаю, что оценка была неплохая. На всех объектах, которые мы сегодня показывали, было рационально зерно, было, так сказать, изюминка у каждого предприятия. Особо было обращено внимание на благоустройство. Это отдельная тема для лечиц. Каждое предприятие, учреждение занимается очень основательно, подходит. У каждого есть своя территория. Это и цветочки, это и полив, это уход за зелеными насаждениями, это и содержание в зимнее время. С 25 года, с прошлого, когда импульс был в районе в канун проведения дожинок, были вложены инвестиции, в том числе областного бюджета, районного бюджета, других источников. Но вот лечицы заиграли немножко другими красками. Сегодня это отмечают и гости нашего района. Поэтому продолжаем работать в этом направлении. Маштабны працоўны дзень у Лельчыцах паказаў галоўнае. Палескі край сёння развіваецца комплексна і ўпэўнена. Адкрыццё сучасных сацыяльных аб'ектаў, запуск новых вытворчасцяў, мадэрнізацыя камунальнай гаспадаркі і амбіцыйныя планы на будучыню. Усё гэта працуе на адзіную мэту – зрабіць жыццё людзей у рэгіёне камфортным і якасным. Тацяна Піменёнкава, Одзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».